Это что, он пролежал сколько? Сколько он, неделю пролежал или больше? И получается, ну почти 2. Отдышка, что ли, что ли, дышать? Ну да, как бы так просто физически сильно. Ну, возможно, да, 2 недели без движения. Неделю по температуре из дома тоже, что вы Ходили, прогуливались они. Почти каждый день ходим прогуливаться, он там к другу сходил. Ну, вроде ягоды перебрал, ничего. Но я у Литки не спрашивала, заметно. У мамы спросила. Мама сказала, что заметно тянет. Вот. Ну, думаю, если я поеду, мне говорить, даже если за ничего не надо, потому что... Конечно, он будет говорить, все нормально. Да. Вот. И я спрашивала там еще у подружки, пока Наталья, медик да. Она говорит, остановится. Но для этого нужно время. Может, упражнения Упражнения, да, он там какие-то делает, массаж будет делать. И сейчас он нормально начинает медитацию. Да. Оказались, что нельзя особенно не фигурировать. Справка на проводится. Да, все такое. Это тоже здоровье, это же себе. Можно было как-нибудь так нафигурироваться. Просто поехала по... Дело в том, что там, учитывая, что вот с этой ситуацией, а во-вторых, как мне сказал, он был у нас начальником милиции, а сейчас у нас ВВД. В МВД, в министерстве работает. Я тоже с ним разговаривала. У него там все схвачено, все это, представьте, честно. Ну да. И у него спросила, говорю, слушай, а как там, если что вас трогает? А он говорит, Гала, это детский сад. Да, конечно. Это, У меня говорит, другу детский делали сад, операцию туда на сердце, в отцах нет. еще лежал, вот на права справка даются. Все, я понял, за Белоруссию будет. Да, без спортсменов. Дай твою В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Свята імша справуецца ў інтэнцыі з падзякай за ўратаванне ад цяжкай хваробы Мікалая, за лекара Олега аб Божым благословлении и потребных ласках. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якой мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пожадал, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця, служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую воду, якой мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане, аднавіў нас жыватворную крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і цела, каб мы змаглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Твоё збаўленне. Праз Хрыста Пана нашага.
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад граху і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у небеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благословляем Цябе, кланяемся Табе, прославляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Panie Boże, Wolodaru Niebiesny, Boże Ojcze Всемогутny, Panie Synie Jedynarodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij моление nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy. Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Усемогутный Боже, учини, как мы заўсёды шанавали и любили имя Твое святое, bo Ty nikoли nie покидаешь без опеки Tych, кого отуляешь своей отцовской любовью, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Повідомляем вам, браты, про ласку Божию, даденую костелом македонским, бо у тяжким выпробовании, утиском их великая радость и глубокое убожство вылилися у щедрое богатие ихней великодушности. Свечу, что яны дали поводле своих силам и понад силами, доброохотно. Яны вельми настойливо просили у нас ласки саудзельнічаць у служэнні дзеля святых. І не так, як мы спадзяваліся, але саміх сябе найперш даручылі Пану, і з волі Божай нам. Дзеля гэтага прасілі Ціта, каб ён, як пачаў, так і завяршыў у вас і гэтую добрую справу. Але паколькі вы перапоўненыя ўсім, верою і словам, і пазнаннем, і сялякай стараннасцю, і любоўю вашай да нас, то будьце перапоўненыя гэтай ласкай. Не кажу гэта як загад, але праз стараннасць іншых выпрабоўваю шчырасць вашай любові. Бо ведаеце вы ласку нашага Пана Jesуса Христа, што Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Гэта Слова Божие. Дзякуем Пану Богу. Буду славить Пана у своим житии. Буду славить Пана у своим житии. Почуй меня, Пане, своей милосердности. Почуй меня, Пане, своей милосердности. Деля Тебе терплю зневагу, ганьба твар мой покрыла. Я стал чужим для братов моих, чужинцем для сынов моей матери. Порубливайся в доме Твоим, святая меня. И зневаги тых, хто до Тебе зневажаю, пали на меня. Почуй меня, Пане, в своей милосердности. Я возношу до Тебе мою молитву, Пане, в час ласковости Божа. Почуй меня великой своей милосердности, у правде Твоего избавления.
Почуй меня, Пане, бо щодрая милость Твоя. Глянь на меня поводле великой добрыни своей. Почуй меня, Пане, у своей милосердности. Убачить Богих и устешиться, я живе серце тих, хто шукає Бога. Бо Пан слухає бідних і не погарджає в'язнями своїми. Нехай славить Його земля і небеси, і море, і все, що рухається в їх. Почуй мене, Пане, у своей милосердности. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, як раз для одного чоловіка грех вийшов у світ, і через грех смерть, так і смерть прийшла на всіх людей, бо всі згрешили. Бо і перед законом грех був у світі, але грех не залічується, коли нема закону. Однак смерть владарила від Адама аж до Моїсія, навіть над тими, хто не згрешив, подобне злочинству Адама, який єсть прообразом будущого. Але з даром ласки не так, як за злочинством. Бо коли про злочинство одного померли многие, то дякуючи ласці одного чоловіка, Єсуса Христа, на шмат більш ласки Божої і дару сошло щедро на многих. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух правды будет свідчить про мене, каже Пан, але і ви так само будете свідчить. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Не бойтеся людей, бо нема нічого схованого, щоби не відкрилося, і нічого потаємного, щоб не стало відомим. Что кажу вам у темрі, говорите на світлі, і що на ушах чуєте, проповідайте на дах. Не бойтеся тих, хто забиває тіло, душі ж не можуть забити. А бойтеся того, хто може душу і тіло загубити у генні. Ті ж не два виробля продають за аса, і ні один з їх не упаде на землю без волі Айца вашого. У вас же і волоси на голові полічені. Тому не бойтеся, вартые ви більш за многих воробйов. Так кожного, хто визнає мене перед людьми, і я признаю перед Айцом моїм, який у небесах. А хто отречеться от мене перед людьми, от того і я отрекуся перед Айцом моїм, який у небесах. Это слово Пана. Читайте. Чутно меня везде. Вельми добро. Я люблю, как меня слышно. Дзесьці у свеце калісьці правялі такі эксперымент. Было 15 вучняў, усе яны былі падстаўленыя. Быў адзін вучанік, на якім хацелі правесці эксперымент. Дык вось, зрабілі тэст. Цяпер папулярны быў, экзамены ідуць. Зрабілі тэст. Далі картачку,
на этой карточке нарисовали 12 кресок. 15 кресок, пробачьте, калі ласка. Ну і гэта картачка была адна, кожны, хто атрымоўваў гэту картачку, на ей трэба было подписаться, и пытанне было такое: полічыць, сколькі крэсак на гэтай картачцы. Ну и, конечно, все вучні 15, которые были подставлены, написали то, что повинны были написать. Пришла карточка до гэтага ученика, над яким робяць эксперимент. Считая крэскі, 15. Глядзіць, усе написали 20. Не зразумеў. Яшчэ раз читая крэскі, ну 15. Але чаму усе написали 20 крэсак? Что як напишу 15, то скажет дурак, а як 20, то я не такі, як усе. Браты і сёстры, да чаго я это гавару? Мы ідзем туды, куды ідзе натоўп. Калі натоўп ідзе ў адным напрамку, то і мы ўсе. Неважна. Часамі можна ў кінах убачыць, а куда вы ўсе ідзеце? А ідзем кудасьці, бо нас кудасьці вядуць. Ніхто не знае куда. Усе говорять, куда, туда, альбо сюда. А куда дакладна? Нема адресу, нічога. Ніхто не гаворыць. І таксама ў нашым жыцці духовым. Сёння мы збіраемся тудака, ну, у касцеле, на вуліцы, на этой Еўхарыстыі, каб прасіць Пана Бога, альбо каб пачуць гэтыя словы, якія ён сказаў: не бойцеся. А чаго мы баімся? Некаторыя баяцца вышыні. Хтосьці залезе 5 паверхаў уверх, скажа: не, вышэй не полезу. Некаторыя скажуць: я баюся выехаць куда-нибудь, бо мне лень, што я ўжо оттуда не вернуся. Хтосьці скажа, што я баюся лятаць. Хтосьці шмат мае сваіх розных, чаго мы баімся. Вучанік скажа, што я баюся, можа заўтра экзамен, чи здам, чи не здам, і так далее, і так далее. Ісус Христос сёння гаворыць: не бойтесь. Чаму не бойцеся? Бо я ёсць з вами. Я перамяню вашее жыццё. Вы толькі павінны поверыць. Поверыць у тое, што я хачу для вас добра. І сённяшняе Евангелие мы пачулі, што кажу вам, што кажуць у цемры вам, гаварыце на святле. І што на вухах ваших чуеце, прапавядайце на дахах. Як гэта зразумець? У звычайны спосаб. Калі пісаў працу магістрскую, это уже было 7 годов тому назад, ну 8 более-менее, прочитал книжку, хорошую книжку, о сапраўдных медиях. И там было описано, як людьми можно манипулировать, але таксама, что трэба зрабіць, калі тебе загражае якаясьці пагроза, что зараз тебе, не ведаю, ты, например, директор, тебе скинуть з гэтага столечка директорскага, бо штосьці про тебе даведаліся. Ведаеце, што адбываецца? Калі штосьці даведаліся, то адразу это хочуць напісаць альбо в інтэрнэце, альбо ў тэлебачанні сказаць, і так далее, і так далее. Там написано так: калі ты даведаўся, што хтосьці даведаўся пра цябе, што ты такі, а другі, маеш як найхутчэй зрабіць прэс-канферэнцыю і абвясціць сам, прызнацца да сваёй памылкі. Тады гэта уратуе цябе, можа уратуе. А іначай, як ты, хтосьці другі скажа пра цябе, што ты такі другі трохі, так гэта цябе знішчыць. І сапраўды так ёсць у жыцці. І па гэтаму Ісус Христос сёння гаворыць: мы люди, которые робім грахі. Мы люди, которые живем з кімсьці не так добра. Мы павінны да гэтага прызнацца. Навошта? Як мы цяпер тут на зямле прызнаемся да сваіх памарак, то мы атрымаем уже пакуту тут. А калі мы да яе не прызнаемся, то наша пакута будзе большая намного, і будзе она мацнейшая, і не будзе ў гэтым жыцці, але будзе, конечно, у чысці. Дай Пане Боже, каб мы у чысці попали. Это уже половина дороги, хоть я молюсь, каб дайсці до святости. Дык вось, што нам мешае, альбо хто нам мешае приблизиться до Пана Бога, альбо чаго мы найболей боимся? Хтосьці скажа, что я боюсь, что познаете, якія ёсць сапраўдны. І сапраўды, это наша найбольшая боязнь, каб хтосьці не пазнаў, якія ёсць. Напрыклад, спатыкаецца малады хлопец маладой з дзяўчынай, плануюць калісьці, можа, даже шлюб узяць,
і ад аднаго скрываюць розныя рэчы, што там хтосьці мае такія цяжкасці, там хтосьці мае такія слабасці, психические, альбо там и далее, и так далее, альбо проблемы такие. И скрываете. Можно скрывать сколько? Год, 5, 10. Можно? Можно скрывать столько годов. Можно скрывать. А коли это выйдзе наяў, коли уже поберутся, тогда выйдзе, вось ты якая, альбо вось я які. И покажу тебе теперь, які я насапраўдны. 10 годов терпел, а теперь будешь ты терпеть. И так часами есть у житті нашим. Так есть часами. Чего мы боимся? Боимся, что наша правда выйдзе наяў. Але что нас накручивает до этой правды? Мы сами себе накручиваем. Колісьці один святароў рассказывал, глядел такой фильм фантастичный, фантастика. И там было показано, что экипа вылетела на космическом корабле в космос. Этот корабль был новочесный. Для него не требовало там ничего нажимать, никаких кнопок. И он слухаўся рассказаў, на голос реагаваў. И пэўнага разу, калі яны былі ў космосе, гэты корабль, говорит, попсавалася датчик один. Там и там знаходится. Пошли все проверять, проверили датчик. Работает. Вернулись и говорят, компьютер, чего ты нас обманываешь? А компьютер повторяет другий раз. Попсавался датчик. Опять пошли проверять. Вертаются. Но не попсавался этот датчик, нормально працуе. И за хвилину этот датчик, попс, и запсавался. Зразумели яны на гэтым статку, што гэты камп'ютер спецыяльна зрабіў, каб паказаць, што ён мудрэйшы, чым хтосьці. Ён папсаваў гэты датчик в пэўным моманце, што ён прывідзеў. Фильм такі з фантастыкі, вядома, фантастычны фильм. Поэтому такая фантастика. Але ў нашым жыцці няма такой фантастыкі. І хтосьці накручваецца негатыўна, напрыклад. Прыклад падам. Напрыклад, мужик купіў аўтамабіль. Ну, жонка, може, не хотела, каб гэты аўтамабіль быў, але добра, купіў аўтамабіль. Ну и, конечно, меў ён права, мела жонка права, ездзіў раз ён, раз яна, і пэўнага разу мужик ідзе, глядзіць, нема аўтамабіля. Вяртаецца да жонкі, говорить, любимая, где ты поставила аўтамабіль? Я тебе говорил, каб ты ставила на стоянце. А жонка одразу, украли, я же говорила, что украдуть аўтамабіль. Я же потому что было вядома, что украдуть аўтамабіль. Говорила, не купляй гэты аўтамабіль, бо яго і так украдуць. Ну и так ёсць у нашым жыцці. Хто як накручваецца, хто да чаго падыходзіць. Это один из прикладов. Чи так в нашем житті нема, ми тільки чекаємо, хто-небудь кивне в эту сторону. Я ведав. Зазвичай ми гэта до наших близьких. Я ведав, що так здариться. Это було ясно. Але як ти ведав, то чому нічого не зробив? Чому ти нічого не зробив? Вельми часто, як я був у семінарії, то некоторі говорили, було відомо, що з якого-небудь ксяндза, що він одійде. Хоч був і мав покликання, але десь його записував. Говорю, та як було відомо, та чому ты не пришел и не сказал ему, попробуй направить гэта, погляди на эту ситуацию, изменить тут гэта, больше молитвы, меньше музыки и так далее, и так далее. Попробуй, может что-нибудь выйдет. Нет, мы только хлопаем руками, какие мы мудрые, бо я ведаю, я знаю, что он хтось так дрянно поступает. И Иисус Христос сегодня говорит, чего мы боимся? Ну мы боимся гэтага, что нас хтось разгрызе и познае, какие мы ёсць сапраўдныя. Этого наибольше боимся. Не боимся, что грашим дзесьці, это что? Ну грех. Вядома, усе грашаць, і я тоже не могу. Але ў нашым жыцці ёсць таксама, што мы вельмі часта грашим і да гэтага не прызнаемся. Што далей сённяшняе гаворыць яшчэ Слова Божие. Дакладна другое чытанне, якое мы пачулі, што нам мешае не бояться. Грех, які мы папаўнілі. Грех, які цянецца ад Адама. Грех такі, што паказаць чалавеку, што ты нішто. З чаго адбыўся першы грех? Чаго Эва учыніла першы грех? Таму што стаў д'ябал. Усё мелі. Рай мелі. Усё. Але д'ябал гаворыць, Бог вас не любіць. А Эва заінтарэсавалася, як то не любіць? Не любіць. Жывем, усё для нас. Не ўсё. Дерево одно, не для вас. Не любит Бог вас. И Эва что? Пошла по это дерево, съела это яблоко. А чи у нас так не есть? Ходишь до костела? Ну, что ходишь до костела? Бог тебя не любит, гляди. Я не хожу до костела, все маю, ты ходишь, те проблемы. Чуйте, что не поменялось у житті. Ну ничего, еще хуже, еще горш. И человек сидит и думает, ну да, сапраўды, навошта ходить до этого костела, навошта молиться.
як усё горш і горш, а лепей гэты час траціць на штосьці другое. І ёсць грэх. Вось дыскусія мая з д'яблам. Д'ябл хоча заўжды чалавека, як бы яго з добрага мышлення скіраваць на дрэннае. З добрага на дрэннае. Дык вось апошняя рэч, на якую сёння хачу звярнуць увагу. А чи мы баімся таго, аб чым гаворыць Езус сёння в апошнім зданні Евангелия? У вас же і валасы на галаве палічаны, таму не бойцеся. Вартыя вы большыя за многіх вераб'ёў. Так кожны, хто вызнае мяне перад людзьмі, і я прызнаюся перад айцом маім, які ў небёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго і я адракуся перад айцом маім, які ў небёсах. Чи баюся я генны? Веру в адзінага Бога, айца ўсемагутнага. Адкрыем нашыя сэрцы на Бога, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясем да Яго супольныя малітвы. Молимся за Христовый костёл, каб нестомно абвяшчаў добрую навіну аб змёртвых паўстанні святого укрыжаванага Пана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаліліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Тебе просим. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай свяцейшай імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліліся ім з іншымі. Тебе просим. Молимся в інтэнцыі, якой справаваная святая імша з падзякай за ўратаванне ад цяжкай хваробы Мікалая і за лекара Олега аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках для іх. Тебе просим. Молимся об ратунку свету ад небяспечнай хваробы, ад эпідэміі, в інтэнцыі ўсіх хворых лекараў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя, а таксама за памерлых ад гэтай страшнай хваробы. Тебе просим. Божа, Ты любіш усіх людзей. Выслухай нашыя малітвы і просьбы і адары нас Тваім спакоем праз Хрыста Пана нашага. Номер 28. Упавши на колени, Бога спохваляймо, у кожному
Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийняв ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прыми, просим Тебе, Пане, гэтую ахвяру і хвалы умилостивления, и учини, каб очищенные моцаю яе, мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярму граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбранным племёнам каралеўскім і святарства, народом святым, людам откупления. Мы усюды обвящаем моц Твою, Божа, бо Ты нас покликал з цемры до Твоего цудоўнага святла. Тому з анёлами и арханёлами мы прославляем Тебе, разом з ими ускликаючи. Пан Бог всемогутний, небо і земля, повні хвали Твоє, осадна на вершиня, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осадна на Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта великая таямница веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына,
ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келік збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў в одно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадеушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым арханёлам Міхалам, анёламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Раз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Ojcze наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от грехов и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища збавцы нашего Иисуса Христа. Навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Свету, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки вяреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене,
ale скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Номер 12. Богу заспяваймо всі, дякуєм Тобі, о Пане, бо і щастя і друзей, Ти за все Богу заспяваймо всі, спів подяки. Спяваймо всі, спів подяки, радості спів, у безконцей даврині, избавление нам призначив, Своего Сына звишені, дав нам і грехи пробачив, Богу заспяваймо всім, спів подяки, радості спів. Как жили мы, як брати, у любові беззаконних, животворчий Дух Святий, утешальник нам посланий, Богу заспяваймо всі, спів подяки, радості спів. І повсюди тільки тут нас ведуть шляхи земні, не покине бідний люд. Маті Божая Марія, Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Божа в небо нас веди, заховая в вечной смерти, кожную сім'ю приди, мама дару кожним серці, Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Єзус, серці ти мої, радость збавлення мне открыл, стал для меня приник цей лав, пусть прославленный Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать, і серце чистим заховать. Єзу, не покидай мене, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витримать у Твоєї любви, у час терпіння поможи, витримать у Твоєї любви. Молимся. Panie nasz Boże, Ty umocował nas najświętniejszym ciałem i krwią Twojego Syna.
Просім Цябе, каб ахвяра, якую мы часта Табе складаем, была для нас задаткам вечнага збаўлення праз Христа Пана нашага. Можно сесть, можно стоять, можно и прилегче было. Объявы только. Душпасторский, 12-я неделя звычайная. 22 чэрвеня, это завтра, у панядзелак, успамін святого Паўліна Нольскага, біскупа. 24 чэрвеня, у сераду, урачыстасць нараджэння Яна Хрысціцеля. Святыя імшы ў гэты дзень будуць адпраўлены ў 8 раніцы і ў 19 увечары. Гэта урачыстасць не абавязковая. 27 чэрвеня ў суботу успамін святого Кірыла Александрыйскага, біскупа і доктара касцёла. Праз увесь месяц чэрвень пасля святых імшаў адбываецца набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса. У наступную нядзелю, 28 чэрвеня, святая імша ў 10:30, калі на гэта дазволіць надвор'е, адбудзецца на палявым алтары. Дзякую ўсім, хто дапамагае расставіць, хто потом хавае гэтыя лаўкі. Просьба вялікая, сапраўды, як будете ісці ў сторону касцёла, каб это ўсё ўзяць з сабою туда, то, што з касцёла і занесці. Буду вельмі ўдзячны. 1 і 2 ліпеня у Будславе адбудзецца штогадовая парафіяльная адпустовая ўрачыстасць, на якую запрашаюцца шанавальнікі Маці Божай Буцлаўскай. Парадак набажэнстваў наступны. 1 ліпеня святая імша ў 18:00. 2 ліпеня у 9:00, а 12 гадзіне і ў 18:00. Усе святыя імшы будуць цэлебравацца на адкрытым паветры. Пасля святой імшы 2 ліпеня, а 12 гадзіне ў дзень адбудзецца эўхарыстычная працэсія з копіяй цудоўнага абраза на прыкасцельнай тэрыторыі. Великая просьба да вернікаў прыступаць да сакраменту споведзі ў сваіх парафіях. Усіх, хто будзе ўдзельнічаць ва ўрачыстасці, просім памятаць аб неабходнасці захавання сацыяльнай дыстанцыі і ўжывання масак. Больш падрабязная інфармацыя знаходзіцца на старонцы Католік Бай. Не было указання анекдота, бо не выпадала гаварыць, але я меў адзін такі ўзанадыр. Ведаеце, бо школа ўжо закончылася, ну і настаўніца у школе пытае Вовку, скажи мне, коли ласка, Владимир, что ты знаешь про ласточки? Про ласточки? Это вельмі мудрые птушки. А чаму? Запытала. Тому что яны прилетаюць тады, калі начинаются канікулы, і адлятаюць тады, калі школа начинается. Вось такие ось тут рэчы. Мы таксама по-своему, як сцімудрыя. Дзякуем за ахвяраванне і за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тым, хто дзежурыў у капліцы. Нашая капліца адчыненая кожны дзень, акрамя панядзелку і аўторку, ад 14 гадзін да святой імшы ўключна. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілей, хто чакае нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарія Божай міласэрнасці і за нас даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Які є питання? Нема. То добре. Прийміть Божє благословення. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий.
Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спокуси і постать злого духа, покорно просим. Нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, Święty Boże, święty mocny, świarodny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boże, od raptownej i niespodziewanej śmierci, ścieraży nas Boże. My grzeszni, Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boże. Ну, заспеваем что-нибудь. Хвала. Хвала.